Кніга прарока Эзекіэля, раздзел 28. І прамовіў Господ да мяне гэтыя словы: Сын чалавечы, скажы валадару Тыра, гэта кажа Господ Бог, таму што сэрца тваё стала пыхлівым, і ты сказаў: Я Бог, і я сяджу на Божьім пасадзе ў сэрцы мораў. Хаця ты толькі чалавек і не Бог, хоць розум свой хацеў мець роўным Божаму розуму. Вось ты мудрэйшы за Даніэля, ніякая таямніца не схавана ад цябе. Дзеля сваёй мудрасці і разважлівасці здабыў ты сабе багацці і назбіраў золата і срэбра ў скарбоўнях сваіх. Дзеля сваёй вялікай мудрасці ды дзеля сваіх здольнасцей купецкіх павялічыў ты сваю маёмасць, і сэрца тваё стала пыхлівым з прычыны багаццяў тваіх. Дзеля таго вось што кажа Господ Бог: за тое, што ты свой розум хацеў лічыць роўным Божаму розуму. Таму вось я ўзвяду на цябе чужынцаў, найгоршых паміж народаў, і яны вынуць мечы свае супраць прыгажосці мудрасці тваёй і збэсцяць бляск твой. Зацягнуць цябе ў яму, і памрэш ты раптоўнай смерцю ў сэрцы мора. Ці будзеш яшчэ гаварыць: я Бог, наведу тых, што забіваць будуць цябе, хаця ты толькі чалавек, а не Бог, у руцэ забойцаў тваіх. Ты памрэш смерцю неабрэзаных ад рукі чужынцаў, бо я сказаў гэта, кажа Господ Бог. І прамовіў да мяне Господ гэтыя словы: Сын чалавечы, бядуй над царом Тыра і скажы яму, гэта кажа Господ Бог. Быў ты адбіткам дасканаласці, поўнай мудрасці і вялікай прыгажосці. Ты жыў у раскошы раю Божага, пакрывалі цябе ўсякія каштоўныя камяні: сарды, тапас, і яшма, хрызаліт, і онікс, і берыл, і сапфір, і карбункул, і смарагд, і золата чаканнага гатунку былі ў цябе. У дзень нараджэння твайго былі яны прыгатаваны. Паставіў я цябе з херубінам ахінутым, апекуном тваім, на святой гары Божай ты знаходзіўся. Хадзіў ты між бліскучых камянёў, дасканала ў шляхах сваіх ад дня нараджэння твайго, аж пакуль не знайшлася ў цябе злачыннасць. З пашырэннем гандлю твайго напоўнілася нутро тваё злачыннасцю, і зграшыў ты. І скінуў я цябе з гары Божай, і прагнаў цябе, херубін, апякун паміж бліскучых камянёў. Надзьмулася сэрца тваё дзеля прыгажосці тваёй, загубіў ты мудрасць тваю дзеля бляску твайго. Кінуў я цябе на зямлю, на віду цароў выставіў цябе, каб бачылі цябе. Мноствам правіннасцей сваіх і несправядлівасцю гандлю свайго апаганіў ты святыні свае. Дык я выведу агонь знутра твайго, які з'есць цябе, і зраблю цябе попелам на зямлі ў прысутнасці ўсіх, хто бачыць цябе. Усе з народаў, якія бачаць цябе, здзівяцца дзеля цябе, бо стаў ты страхоццем, і не будзе цябе вечна. І прамовіў Господ да мяне гэтыя словы: Сын чалавечы, звярні аблічча сваё на Сідон і праракуй супраць яго. І кажы: гэта кажа Господ Бог. Вось я супраць цябе, Сідоне, і хачу, каб хвалілі мяне ў цябе. Ды няхай ведаюць, што я Господ, калі буду рабіць у ім суды і буду ў ім асвячоны. І нашлю на яго пошасць і кроў на вуліцы яго, і будуць падаць пасярод яго забітыя ад меча, што паўстае з усіх бакоў, і даведаюцца, што я Господ. І больш не будзе для дому Ізраіля пакуты і церня, што нясе гора адусюль з боку тых, якія акружаюць яго, і будуць ведаць, што я Господ Бог. А гэта кажа Господ Бог: калі я збяру дом Ізраіля паміж паганаў, сярод якіх былі яны параскіданыя, у іх я ўслаўлюся на віду ўсіх плямёнаў, і будуць жыць яны на сваёй зямлі, якую даў я слузе майму Якубу. І будуць у ёй жыць спакойна, і будуць будаваць дамы, і будуць садзіць вінаграднікі, і будуць жыць бяспечна ў той час, калі над усімі ворагамі іх вакол я буду праводзіць суд, і даведаюцца, што я Господ, Бог іх.